Мастак – авангард чалавецтва. Юнг Идыш. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Беларускі джаз пачаўся з Беластоку, прынамсі афіцыйна. Каго яшчэ прытуліў гэты горад у першыя дні Другой сусветнай вайны? Знаёмімся далей. Мы шмат казалі пра польскі тэатр мініятураў, з якога выйшаў беластоцкі тэат-джаз, пасля перайменаваны ў дзяржаўны джаз БССР. Менш, хіба ў выпуску 8 згадвалі іншы тэатр мініятураў, які ўзнік у той жа час у тым жа горадзе і музыцы, джазу ў прыватнасці, аддаваў таксама значнае месца, хоць асобны аркестр з яго і не вырасла. Рэканструюем трупу і вызначым найбольш музычных асобаў у 26-й частцы з перадгісторыі беларускага джазу. Чытаем афішу Белдзяржэстрады з датай 27 лютага 1940 году і тэатрам «Палас» у якасці месца дзеі. Вечар габрэйскага гумару. Бакман, Берн, Берг, Брадерзон, Годзік, Чыган, Каман, Кусавіцкі, Мараўскі, Фольман і Шумахер. Пачатак о 9 гадзіне вечара. Маскоўскі час. Россып імёнаў, прычым у альфабетным парадку, але некаторыя нам ужо знаёмыя з мінулага выпуску. Іцхак Бакман, майстар віяланчэлі, Юдыта Берг, танцу, хаця тут мог мецца на ўвазе і актор Яхуда Берг. Йосиф Каман, мастацкага слова, Майсей Кусавіцкі, спеву. Большасць з пазначаных у рэкляме, як удалося высветліць, маюць непасрэднае дачыненне да «Мелохіше ідіше мініатур тэатр», альбо беластоцкага яўрэйскага тэатру мініятураў, створанага з прыходам саветаў. Пазнаёмімся з кожным артыстам таксама паводле абэцэды. Дадамо і тых, каго не пералічыў газетны анонс. Кракатук. Пачнем з А. Шымон А. Савіцкі. Актор, спявак і аўтар песень. Як іншыя чальцы трупы, ён уцёк з Варшавы ад нацыстаў, але ў адрозненне ад калегаў акурат на малую радзіму. У Беластоку Шымон з'явіўся на свет у 1906 годзе у вялікай, небагатай і музычнай сям'і літвакоў. Мясцовы даследчык Пётр Знанецкі раскапаў дадзенае пра тое, што дзед Савіцкага служыў кантарам, а бацька у вольны ад ткацтва час граў на скрыпцы. Таксама сям'я любіла спяваць хорам. Шымон Савіцкі з дзяцінства спяваў і разыгрываў тэатральныя сцэнкі, назіраў за вулічнымі спевакамі, жанглёрамі ды фокуснікамі. Акром традыцыйнай габрэйскай адукацыі наведваў тэатральную школу. Спеву вучыўся ў варшаўскай драматычнай школе. Пасля заканчэння габрэйскай гімназіі ў Беластоку Шымон далучыўся да мясцовыя тэатральныя трупы, а пазней да перасоўнага тэатру, які даваў выступы па ўсёй Польшчы. Кракатук. Пан Знанецкі зазначае, што Шымон Савіцкі уваходзіў у актыў эсперанцкага таварыства, належаў да звязу артыстаў жыдоўскіх сцэнаў. У міжваенным часе Шымон паспеў пасупрацоўнічаць са шматлікімі тэатрамі, у тым ліку з варшаўскай трупай Іды Камінскай,
цешчы Эдзі Рознера, як мы ведаем, з тэатрам Джыгана і Шумахера. Разам з артыстамі другога тэатру Асавіцкі эвакуяваўся з Варшавы ў Беласток у 1939 годзе, дзе, адпаведна, трапіў у склад тэатру мініятураў і неўзабаве выправіўся з калектывам у гастролі па краіне Саветаў. Узор Іды Штанга ад беластоцкага літвака Шымона Асавіцкага. Самыя пекныя вочы. Me geht mit dir also in einem Teile, die wies nach mein Trist. Als ich auf dich darf ich schämen nicht kennen, weißt es geht mein Liebe, weißt. Als ich hab getracht von dir, mit Bänkschaft und Aschir, wir wollen wieder beide glücklich sein. Hab lang nach dir gegaut und endlos ihr der Wald. Jetzt klappt mein Herz vor dir allein. Als eins, sag nicht, das vertreu nicht kennen. Was liegt, erzählen sollst du mir noch einen. Herz hat zwei, wenn's treffen sie, dann darf sein also. Sie klappen beide wie Säger zwei zum Tag der Säu. Gedenk, bei mir haben sich still gesegnet, etwas hat in Herz genockt. Der Himmel schwarz gewesen, so dann geregnet, hast mit Liebe mir gesorgt. Mein Teier, mein Trist, ich hab dich lieb, du weißt, und dir mein Leben hat gar nicht im Wert. Ich will warten nur auf dir, bis käme was zu mir, weil die noch Taki, die bist mir beschert. Als meins, sag nicht, das vertreu nicht kennen. Was lieb, erzählen sollst du mir noch einen. Herz zwei, wenn's treffen sie, dann darf sein also. Sie klappen beide wie Sägers zwei zum Takt der Säu. Wenn's treffen sie, dann darf sein also. Sie klappen beide wie Sägers zwei zum Takt der Säu. Вялікая сям'я Асавіцкіх, якая засталася ў Беластоку, загінула падчас нямецкай акупацыі. Артыст сам у тым пераканаўся, калі не знайшоў нікога з родных, вярнуўшыся ў горад па заканчэнні вайны. У 1950 годзе Шымон Асавіцкі пасяліўся ў Ізраілі, дзе працягнуў кар'еру. Цытую з артыкулу Пятра Знанецкага. Граў і спяваў у операх, тэатральных спектаклях, камедыях, рэвью ды аўтарскіх рэцыталах па ўсім Ізраілі. Быў салістам ва украінскім хоры «Думка». Запісаў шмат плытак і песень, якія часта трансляваліся дзяржаўным ізраільскім радыё «Коль Ізраэль». У 60-70-х гадах Шымон Асавіцкі канцэртаваў у заходняй Еўропе, памёр у 99-м у Тель-Авіве. Кракатук. Паслухаем фрагмент з ізраільскай кружэлкі Шымона Асавіцкага, дзе яму, дарэчы, на клавішах акампануе колішні калега па беластоцкім яўрэйскім тэатры мініятураў Шауль Беразоўскі. Es weinen nicht bei uns dort hatte Mame, wenn's gehen sie euch einzige weg. Verteidigen das Land, wenn steht in Flammen, mit blutig Eis Gehore wird vermeckt.
Sie weinen nicht, mis doch nicht leicht auf Tränen. Das weiße Stein und Felsen macht kalt und hart. Und sie sich Kind und kein doch greit zu werden. Ihn schlagen sich mit jedem, was befällt. Is weinen nicht bei uns, dort Tate, Mame. Wenn's gehen sind, was weißen nicht von Schreck. Heraus dies reifes Lächeln und die Flammen. Heraus entgegen gehen dem Feind hinweg. Sie weinen nicht, plötzlich sehen die Augen. Der Zar ohne Liebe zu die Sinn von Land. Was hat im Boy an einem dort erzeugen? A Doi felsig harten Widerstand. Es weinen nicht bei uns do Tate, Mame. Wenn's gehen sie euch einzige Ave. Шауля Беразоўскага можна лічыць бадай самай джазавай персонай у складзе БЯТМ. Кампазітар, піяніста і дырыгент не нарадзіўся ў Беластоку, але атабарыўся тут задоўга да вайны, недзе на пачатку 30-х. Сам жа музыка быў родам з Гародні, нарадзіўся ў 1908 годзе ў сям'і кантара Файвеля. Ад бацькі, адпаведна, атрымаў і першыя урокі музыкі. У другой палове 20-х Шауль Беразоўскі вучыўся ў Варшаўскай кансерваторыі. Як і Савіцкі далучыўся да аб'яздовага тэатру жыдаўскага, то бок габрэйскага тэатру, які ўвесь час гастраляваў, не маючы сталыя сядзібы. Працаваў у прыватнасці з Вільнер оперетн трупе, як кампазітар і акампаніятар. Кракатук. Асеўшы ў Беластоку, гарадзенец Шауль Беразоўскі ўзначаліў вайсковую джаз-аркестру, а таксама аркестру пры кінатэатры «Аполло», што месціўся на вуліцы Сянкевіча, 22. Беразоўскі граў і ў мясцовых рэстарацыях. У Савоі, на вуліцы Кілінскага, 6, як сведчаць газетныя афішы, канцэртовая джаз-аркестра Беразоўскага ладзіла штодзённы дансінг. У рэстарацыі пры гатэлі «Рыц» Шауль арганізаваў салённы квінтэт, саксафоны, італьянскія гармонікі, джаз, новы рэпертуар. Адметна, што ў той жа час ва ўсходнюю, савецкую Беларусь наведаваўся з канцэртамі іншы Беразоўскі з Масквы, стваральнік джаз-тэатру. У прыватнасці засталася абвестка, што ў лістападзе 30-го году тэа-джаз Мікалая Беразоўскага выступаў у Менску ў клубе «Медработнік» і кінатэатры «Культура». Мы ж паслухаем «Ді Фідл», скрыпку, з голасам Шымона Савіцкага і музыкай Шауля Беразоўскага. Guten Morgen, Rabbi, sei der Klezmer ist da, und bin ich und not ist mein Fiedel. Nu strona lach Kinder, lach lebendig frisch, Tois will singen a Liedl. Scholam ist rolig dem Klezmer, sie sein, mit Masel gelegen geworden. A Jingel gehat in a glückliche Show, auf lange und glückliche Jahren. Mi wickelt, mi njanchet, mi pieshet, mi zeugt, mi blätt und mi kischt jedes Gliedl. Das kleininke Klezmerl wächst was a Tag, nu spielje, nu singje mein Fiedl. Das Klezmerl kriecht schon fin Wiegel a Reus, es rät schon, es geht schon Pamela. Das Klezmerl ist schon in Cheder a rein, nu strunelach, leibidig freilach. Es lernt schon alle bis Chumesh danach, vertieft in Jonei Emune. Es wird schon Bar Mitzvah und not stehen not Rach. Was ist das? Geplatzt dort a Strune.
A Tag und a Woch, es fliehen Chedoshim und Jorn. Das Klezmerl ist eine Baruch Hashem mit Masel Achossen geworden. Das Klezmerl ist ein Achossen am Mann, das Klezmerl ist ein Tate. Nicht kosche, das Fiedele spielt noch ganz gut, sitzt noch auf Käs, doch leisate. Gendig die Kästin a Reus auf der Gas, no Klezmerl gib noch a June. Habt ihr das Fiedele streuen in Trach, geplatzt o die andere Strune. A Jahr noch a Jahr, in die Älte kommt hust gerechts und kriegt fort noch ein bisschen. Und bissla weiß ziehen dich sich, noch eine. Die dritte zerrissen. Ein Strune geblieben, das Klezmerl liegt, es will sich, es glust sich noch spielen. Kriecht zu der Fiedel, zieht sich noch nein, zu spät und siehst wie sein Willen. Das Strunele zieht sie krächzt und sie siefzt, a bitterer Klock zu zergießen. Das Strunele zieht sich und trach, zerrissen, die letzte zerrissen. Geplatzt schon die Strune, es liegt auf der Welt, die alte zerbrochene Fiedel. Ois Fiedel, ois Klezmerl, herab von dem Mark. Geendigt das narische Liedl. З прыходам бальшавікоў Шауль Беразоўскі далучыўся да беластоцкага яўрэйскага тэатру мініятураў у якасці музычнага кіраўніка. Падыгрываў на фартэпіяна згаданаму дуэту комікаў Джигану і Шумахеру ды іншым салістам. Як піша партал Jewish Białystok, пасля вайны Беразоўскі перабраўся ў Лодзь, акампанаваў акторцы і спявачцы Ганне Ножык, кампанаваў прыкладную музыку для тэатру Іды Камінскай і для кіно. Мир Ібергефлібене, мы, хто застаўся. Жидовское осадніцтво на Дольным Слянску, габрэйскае асадніцтва на Ніжняй Сілезіі. Унцера Кіндлер, нашыя дзеці, з удзелам тых жа Джигана і Шумахера, які камуністычныя ўлады палічылі надта прасыянісцкім. У Лодзі пан Шауль таксама актыўна заняўся харавым мастацтвам, арганізаваў і кіраваў габрэйскім фолкс-хорам, хорам лодскіх габрэйскіх прамысловых кааператываў, адначасова дырыгаваў расійскім хорам «Калінка» і хорам у праваслаўнай царкве святога Александра Неўскага, пакуль у 1957 годзе не выехаў у Ізраіль. Кракатук. На святой зямлі Шауль Беразоўскі узнавіў супрацу з Джиганам і Шумахерам, працягнуў дырыгаваць рознымі аркестрамі, пісаць музыку для тэатру і кіно. Дицвей Куні Лемел, альбо «Фанатык» у прыватнасці. Творы кампазітара на тэксты габрэйскіх паэтаў застаюцца папулярнымі ў ідыша сяродку дагэтуль. Праз год пасля скону аўтара, у 76-м, выйшаў зборнік ягоных кампазіцыяў «Лідербух», кніга песень. Мы ж паставім запіс польскага радыё 50-х гадоў, дзе аб'яднаны габрэйскі народны хор Свідніцы і Лодзі выконвае спеў на музыку нашага героя. Der Vereinigter Jüdischer Volkschor für Schwidnitz in Lodz wird singen. Mechutonim gehen. Volkslied, Musik Berezowski. Ay, ay, ay,
Яшчэ адное прозвішча на «Б» і ўжо непасрэдна з афішы Белдзяржэстрады 1940 году. Берн. Гэта ніхто іншы, як Міна Бернгольц, якая паўтарыла лёс польскіх акторак Полі Негры ды Норы Нэй, перабраўшыся з Польшчы ў Злучаныя Штаты. Пані Міна – літвачка, бо паходзіла з Бельску-Падляшскага. Год народзінаў 1911. На тэатральнай сцэне дэбютавала ў міжваенным Беластоку. У 30-м акторка скараціла сваё прозвішча з падачы сваяка паэта Маше Брадерзона і ўжо на сцэне кабарытовага тэатру «Арарат» у Лодзі выступала як Міна Берн. Кракатук. Потым пані Міна грала таксама ў габрэйскім тэатры «Скала» у Варшаве, у тэатры Іды Каменскай. Маюцца сведчанні, што яшчэ ў 20-х гадах Берн удзельнічала ў турнэ па Лацінскай Амерыцы, як і Каменская з Джыганам. Фрагмент архіўнага запісу з рэчытатывам Міны. The next part I have to write recitative, all right? No, okay. Light up, add up, baby. What geht Zelda from? What geht Zelda? Ot geht Zelda. Mein Nomen ist Zelda, es kennt mich Kind und Kate. Ihr kriegt bei mir Metzies, von a Lomb bis a Knät. Mein Mann ist Benjamin, ist ein größer Träumer. Kein Parnasse geht nicht, ist von Himmel der Schäumer. Aber essen darf man doch, fällt auf mir der ganze Jahr. Hab ich in dem Koschig da. Where's the lyrics? Oh. Перад Другой сусветнай вайной Міна Берн стварыла невялікі кабарытовы тэатр у Беластоку, а калі горад увайшоў у склад Беларусі, трапіла ў штат БЯТМ. Бліжэй да заканчэння вайны лёс занёс Міну Берн ажно ў лагер ва Угандзе, адтуль у Кенію і далей у Ізраіль, дзе яна таксама выступала ў тэатрах рэвю. У 1949 годзе Міна была замешаная ў крымінальнай справе са збіццём тэатральнага крытыка і ў выніку эмігравала ў Штаты, дзе стала зоркай тэатру і кіно. У ейнай фільмаграфіі «Тузін стужак». Кракатук. Варта заўважыць, што працоўнай мовай Міны Берн заўжды заставаўся ідыш. Вашу увазе фрагмент з інтэрв'ю, якое акторка дала ў 1998 годзе журналісту Нейлу Левіну. Я поўная аптымізму наконт ідыш. Нават калі застанецца адзін габрэй у свеце, застанецца і ідыш-тэатр. Ці ведаеце вы, колькі гадоў таму ўжо казалі, што тэатр на ідыш памёр? Такога ніколі не здарыцца. Я памру, будуць іншыя. Міна Берн не дажыла году да свайго стагоддзя. Засталіся запісы песень у ейным выкананні. Leben soll Kolumbus in dieser Lachlechaiem. Leben soll Kolumbus vor dem Land im Neiem. Seid zufrieden, lacht ihr findet Rumpes, schreit Schägit. Leben soll Kolumbus, Leben soll Kolumbus. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Мелохіша і дыше мініатюр тэатр. Такім чынам мы ў курсе, хто адказваў у беластоцкім яўрэйскім тэатры мініатюраў за музычную частку, Беразоўскі, а хто ж за літаратурную? Брадерзон, ужо згаданы крэўнік Берн. У беларускім пісьменніцкім саюзе Маше Брадерзон займеў катэгорыю «Б», у адрозненне, скажам, ад першаразраднага крытыка Рыхтара, якая вымагала далейшыя актыўныя палітычна-выхаваўчыя працы. Віной таму, магчыма, з'яўляліся авангардысцкія схільнасці Маше. У Польшчы Брадерзона зараз называюць адной з галоўных постацей габрэйскага авангарду і ў дадатак адным з вядучых паэтаў у Другой Рэчы Паспалітай, яшчэ і слаўным драматургам. Фігура настолькі маштабная, што вылучым пану Брадерзону усю другую палову выпуску.
Маше альбо Мойжеш Брадерзон у польскім вымаўленні Бродерзон з'явіўся на свет у Маскве ў 1890-м у сям'і камі-ваяжора. Ужо праз год Маше разам з маці у дзявоцтве Турава пераехалі ў Нясвіж. Там хлопчык вучыўся ў Хедеры, пачатковай школе для юдэяў. А калі яму споўнілася 9, сям'я перабралася далей на захад, у Лодзь, дзе Маше скончыў камерцыйную вучэльню, атрымаўшы адукацыю бухгалтара. Яго першыя публікацыі, прычым па-расейску, з'явіліся яшчэ ў 1908 годзе. Гэта былі гумарыстычныя тэксты пад псеўданімам Бродер Зінгер, што значыць трубадур. Першы зборнік вершаў і ўжо на ідыш, латыні і французскай мове маладзён выдаў за свае грошы ў 1914-м. Паралельна займаўся жывапісам і графікай. Кракатук. З пачаткам Першай сусветнай вайны Маше Брадерзон трапіў у лік бежанцаў, хаваўся ў балотах пад Беластокам, перажыў імітацыю расстрэлу з боку немцаў. Маше вярнуўся ў Маскву, дзе ўвайшоў у кола футурыстаў, пазнаёміўся з Уладзімірам Маяковскім і Эль Лісіцкім. Другі з названых стаў ягоным блізкім сябрам. У супрацы з Лісіцкім Брадерзон выдаў «Ціхес Хулін», іншы назоў «Праская легенда», кнігу «Світак» з размаляванымі ад рукі літаграфіямі ды з футуралам у выглядзе каўчэга. Брадерзон адказваў за тэкст, а Лісіцкі адпаведна за ілюстрацыі. Як канстатуе рэсурс Rarus Gallery, кніга ўвайшла ў залаты фонд габрэйскага мастацкага рэнесансу 20-го стагоддзя. Прычым гэта не адзіны вынік супрацы Брадерзона з Лісіцкім. У Маскве быў апублікаваны зборнік «Ружовы куст», дзе Маше спалучыў старыя габрэйскія вобразы з японскай формай танкі. У якасці ілюстрацыі мы паставілі «Акахіта» – 3 японскія песні Ігара Стравінскага з кружэлкі пачатку 20-х гадоў. Кракатук. Крыху пажыўшы ў Вільні, з 1918-го Маше Брадерзон ізноў асеў у Лодзі, дзе праз год пачаў выдаваць першы ў Польшчы габрэйскі экспрэсіянісцкі часопіс «Альманах Юнг Ідыш». Гэтак жа звалася арт-група. У першых 2 нумарах маладыя ідышысты апублікавалі 2 маніфесты, асобныя цытаты з іх. «Мастацтва – прадмет духоўнага пошуку і сродак адчуць вібрацыі свету. Свет цяжка спасцігнуць. Мастак, як прарок, задае пытанні. Бог дапамагае абудзіць нас ад сну». Брадерзон уваходзіў і ў іншую літаратска-мастацкую суполку футурыстаў і экспрэсіяністаў «Ді Хал'ястре». У перакладзе з ідыш «Купа», «Банда», што дзейнічала ў Варшаве, ды мела кантакты з лодзьскімі калегамі. Праграмным дэвізам дадзенай групы стаў фрагмент з паэмы Маше «Цудзі Штерн» «Дазораў»,
Яны выступалі супраць любых традыцыяў, у піку сінагогам ладзілі паэтычныя ранішнікі, што збіралі аншлягі. З хальястрай супрацоўнічалі прадстаўнікі віцебскай школы, той жа Эль Лісіцкі ды Марк Шагал. Цікавасці Маше Брадэрзона не абмяжоўваліся паэзіяй ды маляваннем. У 22-м годзе з ягонай ініцыятывы паўстаў першы літаратурна-мастацкі ідыш-тэатр марыянетак «Хат Гад'е» – «Казляня». Наш герой стаў у гэтай фармацыі асноўным аўтарам, дэкламатарам, выконваў ролі другога пляну. Рэпертуар «Хат Гад'е» складаўся з пародыяў і сатырычных шаржаў. Для тэатру пісалі Юліян Тувім і Антоні Сланімскі, абодва між іншым літвацкага паходжання, а таксама Шмуэль Гальдштейн і Мойжыш Нудельман. Абодва, дарэчы, пасля трапілі ў склад БЯТМ. Марыянеткі Брадэрзона выступалі па ўсёй Польшчы, часта ў кавярнях і праіснавалі да канца мірнага часу. Кракатук. Дарэчы, у тым жа 1922 годзе адбылася прэм'ера оперы паводле брадэрзонавага лібрэта «Давыд і Батшева». Паэта, як і Беразоўскі, супрацоўнічаў з Вільнер оперэтн трупе, зрабіўшы ў прыватнасці ідыш-адаптацыю «Баядэры» Кальмана. Вось і Шымі Факстрот адтуль.
Як піша дактарантка Інстытуту мастацтва Польскай акадэміі навук Агнешка Усцінская, пад уплывам поспеху польскіх кабарэ у Варшаве ды Лодзі пачалі з'яўляцца аналагічныя з працоўнай мовай ідыш. Калі браць заходнюю Беларусь, то такія ідыш-кабарэ ўзніклі ў Беластоку, Гіларіна, Гародні, Сімхавесосн, Вільні, Давке. Рэпертуар быў творчасцю няўлоўнай, бо запісваўся часта на хустачцы і актуалізаваўся разам з развіццём падзеяў, адзначае навуковец. Кракатук. Датычна тэатру малых формаў носьбіты ідыш ужывалі тэрмін «кляйнкунст» – «малое мастацтва» ў літаральным перакладзе. Габрэйскае кабарэ мела папулярнасць перадусім сярод працоўных ды гандляроў. Тыповыя жанры ва ўжытку маналогі, скетчы, песні ды пародыі, ставіліся таксама фарсы, рэвю і аднаактоўкі. Цікава, што так званыя шманцэсы, на якіх зарабіў папулярнасць Казіміш Лёпак-Крукоўскі, практыкаваліся толькі ў польскамоўных кабарэ. Слухайце выпуск нумар 8. Дык вось Маше Брадэрзона пані Усцінская называе найвялікшым творцам ідыш-кабарэ ў 20-годдзі. Trink, trink, meedalle trinken soll sich nicht. Trink, trink, meedalle trink, wird dir sein Kind. Willst vergessen in dein Pein, gießt ein Gläsel Wein rein, weil es geht, schick es sein. Doch auch nicht trink, meedalle trink. Trink, wenn die bist verliebt, trink, wenn die bist batteriert, wenn im Herzen dir quält, in die Vielfalt es fehlt, frei lass das dir noch ein, tracht nicht mit Leid und Wein, Sorgen ist nicht gedeiht, die Welt bleibt uns selber sei wie sei. Trink, trink, meedalle trink, wird dir sein Kind. Trink, trink, meedalle trink, ich komm dich nicht. Ich sag Riesel Wein, rein, rein. Ich schicke es sein zu Першае літарацкае ідыш-кабарэ па аналогіі з варшаўскім «Куі-про-кво» з'явілася з дапамогай Маше Брадэрзона. Гаворка пра «Азазель» – тэатрык, створаны ў польскай сталіцы ў 1926. Але праіснавала творчая адзінка нядоўга, некалькі месяцаў, і выдала толькі 3 праграмы. У наступным годзе Брадэрзон арганізаваў уласную акторскую студыю, з удзельнікаў якой сабраў Łódzki жыдовскі рэвіёва-камеральны тэатр «Арарат». Імя калектыву сімвалізавала новы пачатак. Усе чальцы трупы з'яўляліся сацыялістамі, выкарыстоўвалі шмат грыму і наватарскія строі. Большасць тэкстаў і нумароў пісаў сам кіраўнік. Першая праграма звалася «Глад кашэр» – «Строга кашэрны». Сярод асноўных аўтараў «Арарату» Агнешка Усцінская называе і Майсея Кульбака, ураджэнца Смургоняў. У час з'яўлення «Арарату» Кульбак жыў у Вільні і меў пасаду старшыні сусветнага габрэйскага пэн-клубу, а праз 10 год быў расстраляны НКВД у Менску. Кракатук. За музыку ў «Арараце», як і перад тым у «Азазелі», адказваў Давыд Байгельман, бацька трубача з аркестры Рознера. Пан Давыд агучыў уласнымі творамі 9 праграмаў тэатру. Ягонае танга «Грэх» у выкананні Адама Астана вашай увазе.
usta mieć gorące jak ty. To grzech krąg rozsiewać mrzonki i syny. To grzech w piwnych oczach taką mieć moc, że nie widzę przez sen co noc. To grzech taką białą, długą mieć dłoń. To grzech kwietnych łąk rozsiewać w krąg woń. To grzech tak jak ty srebrzysty mieć śmiech. Wierzaj mi, że to właśnie największy jest grzech. Taką długą, białą mieć dłoń. To grzech kwietnych łąk rozsiewać w krąg woń. To grzech tak jak ty srebrzysty mieć śmiech. Wierzaj mi, że to właśnie największy jest grzech. Тэатр «Арарат» з поспехам праіснаваў да канца 30-х. Выступаў у розных местах Польшчы, у тым ліку Беластоку. У 35-м годзе наведаў Парыж, Бруссель, Антверпен і Лёндон. Тады ж у калектыве утварыўся падзел. З яго вылучыўся асобны тэатр Джигана і Шумахера. Вядомасць праз «Арарат» набыў ужо як не толькі аўтар, але і артыста Шмулік Гальштейн, стаўшы папулярным комікам і спеваком. Перад вайной Маше Брадэрзон спрабаваў рэфармаваць «Арарат», стварыў на ягонай базе «Балаган Эйден». Аднак з пачаткам акупацыі дзейнасці гэтага ўтварэння спынілася. Кракатук. У 1937-м Брадэрзон напісаў сцэнар да кінафільму «Фрэйліхе Капцонім. Вясёлыя бедакі», дзе зняліся усе названыя зараз акторы «Арарату» і будучыя чальцы БЯТМ Джиган, Шумахер і Гальштейн. Відавочна, што тэксты песень таксама належаць сцэнарысту. Прынамсі, у тытрах асобны аўтар не пазначаны. Паставім фрагмент саундтрэку. In dem ersten Augenblick hab ich sie lieb gekriegen. Man oi, warum man da, was soll ich ne besuchen? Das Glück ist mir gleich gekommen, in Hart hereingeflogen. In dem ersten Augenblick hab der See deine Augen. Azoi weiß euch ich heun die Liebe, azoi weggestellt, sie kommt sie gehen, jedes Liebe, den Tod, wo's hier gefällt. Azoi weiß euch ich heun die Liebe, azoi weggestellt, kommt sie gehen, jedes Liebe, und Tod, wo's hier gefällt. Ans Lopen in der größer Welt, verlosen Tate Mame. Mein Kubert hab ich eingestellt, die Baden meine Flammen. Nur es schämt sich nicht, nur mein, was hab ich euch gefielen. Es wird uns noch mehr Vater sein, die schöne Größe Liebe.
Oi, zwei, oi, ich schon die Liebe, oi, hab ich gestellt. Sie kommt zu gehen und jeder Liebe und die, wo ihr gefällt. Also ich weiß Deutsch, ich schon die Liebe, hab ich gestellt. Sie kommt zu gehen und jeder Liebe und die, wo ihr gefällt. Далей, як мы ведаем, Маше Брадэрзону давялося ўступіць у саюз савецкіх пісьменнікаў Беларусі і стаць загадчыкам літаратурнай часткай Мелохіша ідыше мініатюр тэатр. Да прыкладу, у пастаноўцы «Танцуючы ды напяваючы» з 7 нумароў першага аддзялення 4 былі на ягоныя вершы. Зрэшты, у асобных крыніцах Маше пазначаюць дырэктарам тэатру альбо мастацкім кіраўніком. Лідарам трупы ён у любым выпадку з'яўляўся, нават калі нефармальным. І, мяркуючы па афішы, таксама выходзіў на сцэну. Сярод іншых Брадэрзон пасябраваў у Беластоку з артыстам арыгінальнага жанру Вольфам Месінгам. Кракатук. Сара Бендер у сваёй кнізе «Габрэі Беластоку» паведамляе, што БЯТМ аб'ядноўваў каля 20 актораў і пачаў выступаць з лютага 1940 году. Папярэдні рэпертуар ацэньваў дзяржаўны інспектар Габрэй з Менску з прозвішчам Шустер. Часта спектаклі забараняліся. Актор Давыд Лідерман распавядаў, як пасля дбайнага маніторынгу тэатр прадставіў неўтральны матэрыял, у асноўным аднаактныя скетчы і тэатралізаваныя версіі народных песень. У некаторых выпадках камітэт па цэнзуры патрабаваў адаптаваць тэксты альбо рабіць пастаноўкі па замове, напрыклад, сатыру на польскі ўрад, які збег на пачатку вайны. Нас намагаліся перавучыць як актораў і прымусіць змяніць нашыя буржуазныя польскія погляды. Кожнае слова тэксту станавілася прадметам цэнзурнай праўкі. Гала-канцэрт праводзіўся перад 3 асобамі з камітэту па цэнзуры, і нам трэба было гандлявацца наконт прыгоднасці пастаноўкі. Яшчэ адна тэма Давыда Байгельмана. «Дзе плыве Волга?» Перыяд вайны між СССР і Нямецчынай Маше Брадэрзону давялося перажыць у сярэдняй Азіі, куды беластоцкі яўрэйскі тэатр мініатюраў быў эвакуяваны. Пасля Другой сусветнай знешнімі ворагамі для краіны Саветаў сталі ранейшыя саюзнікі, а ўнутранымі габрэі-касмапаліты. У 50-м нашага героя выслалі ў Сібір, дзе ён правёў 6 год. То бок на умоўную волю выйшаў у 65-гадовым узросце. За месяц да скону паэта здолеў выехаць у Лодзь. Дачка пасля перавезла парэшткі бацькі ў Ізраіль, а песні з ягонымі словамі працягвалі гучэць у пастаноўках Іды Камінскай у габрэйскім тэатры ў Варшаве, ды не толькі ў ім. Кракатук. Да прыкладу, у 41-м годзе ў Нью-Йорку спявак Менаша Апенгейм запісаў на кружэлку наступны спеў на лірыку, як лічыцца, Маше Брадэрзона. Знаёмства з артыстамі БЯТМ працягнем праз тыдзень. Дзякую. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук.
Roten Eukes brennt a Flamm, die Zehn wie Perl von dem Jam, die Lippen blättlach von a Reute Reus. Ich schwör mir heu die Wert Kisch, as keiner gibt nicht as a Kisch, as oi Kischen konselek a Bleu. Meine Wert doch was wie a Mös, ach wenn es gibt im Herzen a Press, wie soll von Mizrach is a bliende Blom, Zulei Tachano. Amoit ustoiv nehoit ushar Blom, Zulei Tachano. Von Mizrach is a bliende Blom, Zulei Tachano. Amoit ustoiv nehoit ushar Heut Nilu spät bei Nacht, geschifft hab ich sich auf a Jagd mit mein Zuleika in der Stille. Ihre Augen schwarz wie Keul und a Schmeichel auf ihr Mäul, gesungen hab ich zu ihr mit Gefühl. Als wie ich will nur sein, will ich denken, noch dir mein schöne Blum, will ich denken. Von Mizrach bis da bliende Blum, Zulei Kachano. Amoit ustoiv me hoit ushar Blum, Zulei Kachano. Von Mizrach is a bliende Blum, Zulei Kachano. Amoit ustoiv me hoit ushar Blum.